Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. На Витебщине ўсе 848 участковых выбарчых комиссий приступили до работы. Выбраны старшыні, наместники старшыні, отказные секретары комиссий. А территориальные комиссии по выборах президента Республики Беларусь завершают проверку подписаў, собранных у падтрымку прэтэндэнтаў на президентский пост. Участковая комиссия номер 26 города Витебска по выборах президента Республики Беларусь размещена у будынку сярэдняй школы номер 44 областного центра. На первом организационном пасяджэнні яе старшынёй абраны директор гэтай навучальной установы Сергей Питаленко. Яму представник администрации Кастрычніцкага района областного центра передал списы выборщиков. Мы получили уже списки избирателей, уточненные в администрации района. Естественно, мы будем проводить с ними еще дальнейшую работу, будет проводиться повторная выверка этих списков для того, чтобы максимально достоверно подойти именно к выборам, чтобы знать, сколько человек будет принимать в них участие на каждом из участков. Усяго у Кастрычніцкім районе Витебска створаны 62 участковые комиссии по выборах президента Республики Беларусь. З іх 7 закрытыя у лячэбных установах и на территории войсковой части. Яны падпарадкоўваюцца Кастрычніцкай у городе Витебску тэрытарыяльнай выбарчай комиссии, якая, дарэчы, ужо разгледзела вынікі праверкі дакладнасці подпісаў у подпісных листах у падтрымку прэтэндэнтаў на президентский пост. В нашу комиссию поступили подписные листы от 4 инициативных групп. Инициативная группа действующего президента, инициативные группы Гайдукевича, Улаховича и Короткевича. Если в цифрах, то я вам назову. Значит, в поддержку Александра Григорьевича Лукашенко сдано 1507 подписных листов, содержащих 21 496 подписей избирателей. Гайдукевича Сергея Васильевича 304 подписных листа, в них 4826 подписей избирателей. Короткевич Татьяны Николаевны 93 подписных листа и 682 подписи. И инициативная группа Влаховича Николая Дмитриевича 126 подписных листов, содержащих 2112 подписей избирателей. Як і прадугледжана законам, правяралася 20% подпісаў. Усе яны прызнаны сапраўднымі, парушэнняў не выяўлена. Кто за то, чтобы утвердить акты по результатам проверки достоверности подписей избирателей в поддержку претендентов по выборам президента Республики Беларусь? По всем 4 актам, напоминаю, у нас варианты нулевые, то есть нигде не обнаружено каких-то недостоверных подписей. Прошу голосовать. За ходам выбарчай кампаніі ў Кастрычніцкім раёне сочыць 10 назіральнікаў. Пасля таго, як Цэнтральная камісія Рэспублікі Беларусь па выбарах і правядзенні рэспубліканскіх рэферэндумаў зарэгіструе кандыдатаў у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь, пачнецца актыўная агітацыйная работа. Любоў Дзядзюра, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Больш падрабязную інфармацыю аб выбарах можна даведацца на інфармацыйным рэсурсе Цэнтральнай выбарчай камісіі выбары.by. Салон-галерэю «Арт-птушка прыдзвіння» адкрылі ў кіраўскай сярэдняй школе Віцебскага района. Тут сабралі творчыя работы вучняў сельскіх школ. Раённую выставачную залу прэзентавалі напярэдадні новага навучальнага года ў рамках традыцыйнай жнівеньскай педагагічнай канферэнцыі. За некалькі гадзін да дня ведаў з настаўнікамі Віцебскага района на актуальныя тэмы пагаварыла наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. Ва установах адукацыі Віцебскага района за парты сёлета сядуць больш за 4100 вучняў. І самі дзеці і іх педагогі ў прадчуванні новага навучальнага года. Усе школы атрымалі пашпарты гатоўнасці, цалкам вырашаны пытанні харчавання і падвозу вучняў з аддаленых вёсак. Для гэтага на маршрут з 1 верасня выйдуць 20 аўтобусаў. Завершаны бягучы і капітальны ремонт. Для подготовки к началу учебного года из районного бюджета было выделено 2,8 миллиарда рублей. Но вместе с тем очень
очень помогли в выполнении ремонтных работ, конечно же, и финансовые средства попечительского совета и из внебюджетной деятельности самого учреждения образования. За счет государственной программы в учреждении образования нам поставили 2 кабинета физики, современных кабинета физики. В районе работает 7 интерактивных досок, 20 комп'ютерных класаў. Усе школы Віцебскага района забяспечаны сучаснымі сродкамі навучання. Акрамя таго, у кожнай ёсць свая адметнасць. Для кіраўскай сярэдняй школы гэта салон-галерэя арт-птушка прыдзвіння, раённая выставачная зала дзіцячай творчасці, разьба па дрэве, ткацтва, ганчарства, выцінанка, саломапляцення. Педагогі імкнуцца адраджаць нацыянальную спадчыну і далучаюць да гэтай справы сваіх вучняў. В течение прошлого учебного года у нас было около 100 кружков. В них занималось более 700 учащихся. Дополнительное же образование, оно призвано развить творческие способности человека. И идея создания этого выставочного зала была для того, чтобы во всех учреждениях образования была создана комфортная, благоприятная творческая обстановка. На працягу 3 гадоў педагогі і школьнікі раёна працавалі над праектам «Духоўнае адраджэнне народных рамёстваў, традыцый і побыту беларусаў». Пра тое, як гэта было, знялі фільм «Вяртанне да вытокаў». Яго стварыў творчы коллектив телерадиокомпании «Витебск». Высокое качество режиссуры было представлено в этом фильме. И очень творчески подошел весь коллектив телерадиокомпании к изданию данного фильма. Этот фильм не является разовым пособием. Это как, может быть, видеоприложением к нашему учебнику, который мы выпустили ранее, «История краеведения Придвинского края». Уся гісторыя адукацыі Віцебскага района ад 17 стагоддзя і да нашых дзён у адной кнізе. Мясцовыя педагогі на традыцыйнай жнівеньскай канферэнцыі прэзентавалі новае выданне «Адкрыты урок» на аснове матэрыялаў школьных музеяў і архіваў. Наприклад, і та ж моя Зароновська школа, якої вже, на жаль, немає, вона знайде адлюстравання ў гэтай кнізе. Про те, що ў гады Вялікай Отчинной війни ўсё ж таки вяліся заняткі ў школе. І тое, якой адукацыя наша была да рэвалюцыі, вось пра царкоўна-прыходскія школы. Новы навучальны год абавязкова ўвойдзе ў гісторыю сістэмы адукацыі Віцебскага района цікавымі і запамінальнымі падзеямі. Ольга Шмаргун, Дмитрий Котаў, навіны, Віцебскі раён. У школу з добрым сэрцам. Дабрачынная акцыя напярэдадні Дня ведаў праходзіць па ўсёй рэспубліцы. Дапамагчы школьніку з няпоўнай або шматдзетнай сям'і сабраць партфель перад пачаткам навучальнага года можа кожны. Па ўсёй Віцебскай вобласці ў гандлёвых цэнтрах і універмагах валанцёры арганізоўваюць збор. Сшыткі, ручкі, альбомы, канцелярскія прылады прыносяць гараджане. Дабрачынная акцыя працягнецца до 15 верасня. Целью данной акции является оказание шефской помощи многодетным семьям, неполным семьям, семьям, которые нуждаются в нашей помощи. Все собранные товары и все собранные канцелярские принадлежности будут переданы семьям и социальным приютам. Приятно было увидеть, что все-таки наша молодежь остается неравнодушной. И к 1 сентябрю, конечно, считаю, что каждый житель города мог принять в этой акции. Все-таки у нас есть лица, которым нужно помогать к новому учебному году. Колькі слоў аб спорце. Новаполацкі «Нафтан» перамог і ўзняўся ўверх па турнірнай лесвіцы. АФК «Віцебск» пацярпеў паражэнне і апынуўся на апошнім месцы ў чэмпіянаце Беларусі. У 18-м туры нацыянальнага першынства нафтанаўцы з мінімальным лікам 1-0 адолелі брэсцкае «Дынамо». Прадстаўнікі «Нафтаграда» набралі 22 ачкі і займаюць 8-е месца ў розыгрышы. А каманда абласнога цэнтра ў паядынку са Слуцкам мела фору ў 2 мячы, але прайграла з лікам 2-4. Гэта няўдача змясціла віцеблян на апошні 14-й радок турнірнай табліцы. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў даслаў прывітальны ліст у адрас чэмпіёнкі свету па лёгкай атлетыцы ў Пекіне Марыны Арзамасавай і бронзавага прызёра сусветнага першынства Аліны Талай. Ён падзякаваў спартсменкам за бліскучае выступленне ў складзе нацыянальнай зборнай Рэспублікі Беларусь. Гэты рубеж, гаворыцца ў тэлеграме, дастойны прыклад для пераймання юным спартсменам. Добры стымул для новых перамог і дасягненняў на летніх алімпійскіх гульнях 2016 года ў Рыа-де-Жанейра. Жадаю вам захаваць далейшае лідарства на міжнароднай арэне, здароўя, шчасця, дабрабыту і добрага настрою. Канец цытаты.
Тым часам чыноўнікі змянілі касцюмы на спартыўную форму. У Шумелінскім раёне прайшла першая спартакіяда работнікаў органаў дзяржаўнага кіравання Віцебскай вобласці. Спаборніцтвы выклікалі непадробны ажыятаж сярод удзельнікаў. У выніку двухдзённай барацьбы перамогу святкавала каманда Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Пра шматлікія выпрабаванні іх пераадолення ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. 27 команд, больш за 300 удзельнікаў, падцягнуты строй, рознакаляровая форма, сцягі і гербы раёну. Святочнае адкрыццё спартакіяды сапраўды ўразіла. Бадзёры настрой удзельнікам спаборніцтваў стварылі творчыя калектывы унітарнага прадпрыемства «Віцебскаблгаз». Сімвалічна агонь спартакіяды запаліў сярэбраны прызёр Маскоўскай алімпіяды па грэка-рымскай барацьбе Ігор Каныгін. Словамі з вядомай усім песні аб спорце звярнуўся да прысутных старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Жить нужно ярко, побеждать нужно честно. Кроме этого, мы преследуем цель. Мы сегодня должны сплотиться на основе спортивной борьбы. Мы должны пообщаться, поделиться впечатлениями, своими успехами и в конце концов просто подружиться регионами. Кароткі інструктаж, прадстаўленне суддзяў і на шматлікіх пляцоўках закружылася спартыўная карусель. Першымі ў барацьбу ўключыліся старшыні райвыканкамаў. Усе яны без выключэння выступілі ў спаборніцтвах па стральбе з пнеўматычнай вінтоўкі. Когда получили мы распоряжение о том, что такая спартакиада будет проводиться, действительно, какой-то был немножко шок, потому что все уже давно забыли, кто когда чем занимался. К сожалению, времени не хватает на все эти виды спорта, но было почти около недели для того, чтобы собрать команду, где-то кто-то потренировался, поэтому, я думаю, что команда достойно будет представлена. Такое общение и настроение, которое в конце лета, я думаю, что это просто здорово, потому что, что мы видим? Поле, завод, население, а здесь просто между собой все госорганы встречаются, я думаю, что это просто классно. А побач ужо набіралі абароты спаборніцтвы па валейболе. Дарэчы, гэты від, як ніякі іншы, карыстаўся папулярнасцю сярод кіруючых работнікаў. Актыўную размінку вялі прадстаўнікі баскетбольнага турніру, а удзельнікам шашачнага марафону патрэбны былі цішыня і спакой. Ацвяком праграмы спартакіяды сталі спаборніцтвы па гіравым спорце. Тут ідэальную форму прадэманстраваў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Каб заваяваць першае месца, яму трэба было ўзняць гіру больш чым 71 раз. І губернатар выдаў сапраўдны майстар-клас. 75 заліковых спроб, абсалютна лепшы вынік спартакіяды. А зараз самы камандны конкурс. Перацягванне каната, выпрабаванне, якое нікога не пакідае абыякавым. Для першых пераможцаў калектыву адміністрацыі Кастрычніцкага раёна Віцебска гэта Вікторыя назаўсёды застанецца ў памяці. Реально, на последней секунде руки просто даже уже за канат не могли его обжимать. Забиты предплечья, просто нету сил. За Октябрьский район, как всегда, очень рад. Вперед, октябрята! І тым не менш у спорце заўсёды ёсць пераможцы і аўтсайдеры. Бронзавымі прызёрамі стала каманда адміністрацыі Кастрычніцкага раёна Віцебска. Калектыў Навапалоцкага гарвыканкама заваяваў другое месца, а ўладальнікам залатых узнагарод стала каманда Віцебскага аблвыканкама. Сергей Мисурагін, Леонид Табола, навіны, Шумелінскі раён. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся і нагадваю, што дабіцца поспеху можа кожны. Галоўнае верыць у свае сілы і мець дастойны прыклад. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі, месцамі невялікія кароткачасовыя дажджы. Вецер паўднёва-ўсходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 9-14, днём плюс 19-24. У Віцебску таксама будзе воблачна з праясненнямі, кароткачасовы дождж. Тэмпература паветра ноччу плюс 10-12, днём 21-23 цяпла.